Доброго ранку. Привітання усім глядачам. Добра ранка. Самый лепший добра ранок. Самый ранішні добра ранок. І што гэта з нашай сяброўкай? Гэта Вара ці не Вара? Я Вара. А я тады хто? Ты Кася. Ты Кася. Эу, Вара не Вара, полторака. А ну адказвай, куды ты нашу любую Варочку схавала? Я нікуди нікога не хавала. Так мы тебе и поверили. А ну отдавай нашу Варочку. Я нікога не забирала. О, а я ведаю, як спыніць гэтага робота. Мяне не трэба спыняць. Не трэба. Вот тебе. Ай, Кась, ну навошта ты мяне мочыш? Значит, я все правильно зрабіла. Перед нами усім знаёмая Варвара, вядучая добраранка. А я і раней тут была. А на што ты ў гэтага робота ператварылася? Я робот. А я просто вырашила паспрабаваць, ці цікава жыць у краіне роботаў. А дзе ты пра такое чула? Не чула, а убачыла. До нас прыйшоў ліст ад Сашы Клімковіча з горада Барысава. І што ў ім пішацца? Не пишется, а малюется. Памятаеце, мы объявляли конкурс под назвай «Город Мары». Вядома. Дык вось, Саша якраз і даслаў нам малюнак на конкурс. І хлопчык запрашае пагасцяваць у горадзе роботаў? Так, я ніколі не бачила столькі роботаў у адным месцы. Варочка, і я хочу паспрабаваць сапраўдным роботам быць. А давай разом. Давай. Вы глядзіце добраранак. Вы глядзіце Вітання добраранак. ўсім! Дзяўчынкі, а што гэта з вами? Мы роботы. І ты у робота ператварайся. Ператварайся. Ну і ну, можа мультфільм іх спыніць. Добрый мультик. І мне спадабаўся. А давайте, сябры, праверым, роботы гэтыя сапраўдныя ці не. А як цікава, ты гэта будзеш правяраць? Пытанні розныя стану задаваць. Вось і высветлім, хто ёсць хто. Задавай, калі ласка. Адгадайце, якое слово я загадаў. Назовіце музычны інструмент, які складаецца з меры плошчы і музычнай ноты. Роботам трэба падумаць. Думайце. Нам трэба падказка. Дапамагайце, сябры, калі ласка. Ёсць адказ. Мера плошчы гэта ар. А нота гэта фа. Складаем і атрымліваецца арфа. Усё зразумела. Вы ніякія не роботы. Вы мяне разыгралі. А як ты гэта зразумеў? Усё проста. Роботы не любяць заданняў з падвохам. На такія пытанні ў іх адзін адказ. Паўтарыце пытанне, не зразумеў вас. А калі мы хутка на ўсё адказалі, мы проста разумныя дзяўчынкі. Мае знаёмыя Кася і Вара. Так і ёсць. Мы проста вельмі любім фантазіраваць. І на гэты раз вырашылі паспрабаваць сябе ў ролях вясёлых роботаў. Так бы адразу і сказалі. А давайте зараз пабудзем роботамі, якія вельмі любяць глядзець мультфільмы. Добра, глядзім. Працягнем нашы вясёлыя пытанні. Толькі мы будзем не роботамі, а проста вясёлымі дзецьмі. І разумнымі зайчыкамі. Гэта ты пра сябе? Вядома. І трошкі пра цябе, Касечка. А можа, крыху памарым? Ой, гэта моя любимая справа. Я магу марыць замест усіх спраў. Асабліва замест школьных урокаў. На уроках трэба уважліва слухаць і выконваць все заданні настаўніцы. А вось калі ёсць вольны час, можна марыць бясконца. Тады давайте і пачнём. Пафантазіруем на тэму «Горад маёй Мары». Касечка, ты першая. З вялікім задавальненнем. Я мару жыць
вялікім замку, вельмі высокім. Ты ж вышыні баішся, нават да акенца падысці не можаш. Ну, тады, Касечка, трэба тебе поселиться не на самом высоком поверсе, а трошки ниже. Не, с самого высокого поверха открываются самые прыгожие краевиды. Тады трэба тебе пазбаўляць ад страху вышыні. А вы умеете? Ну, мы паспрабуем. А вы докладно это умеете? Умеем, не хвалюйся. Мы з Варай вядомыя спецыялісты. Ну, добра, толькі мне трэба смелости набраться. Удыхні глыбока і адразу выдыхні. И что, смелость з'явится? Мне такі спосаб вельмі дапамагае перад якім-небудзь іспытам. И я так паспрабую зрабіць. Ну, адчуваеш смеласць? Прабачце, пакуль што не. Тады трэба паспрабаваць яшчэ адзін спосаб. Каб нічога не баяцца і не дрыжаць, можна паглядзець што-небудзь вельмі вясёлае. І калі у цябе будзе вясёлы настрой, ты на свой страх забудзешся. Тады хутенька показывайте мне вясёлы мультик. І як настрой? Вясёлы. І смелы? Даволі. Можаш уявіць, што ты сядзіш на самым высокім паверсе замка і глядзіш у акенца? Не могу. Чаму не можаш? Мне патрэбна корона, бо без яе па замках не ходзяць. Ну, гэта зараз. Так. Вось так. Ну, усё, так лепш. Уяві, што ты сядзіш на самым версе, глядзіш уніз, А там глыбокае мора. Ай-ай-ай! Давайте паспрабуем яшчэ адзін спосаб. Трэба ўзяцца за рукі, заплюшчыць вочкі і ўявіць, што стаіш на вышыні. Лесік, бяры мяне за руку, а я пакажу, як гэта зрабіць. Вара, уяўляй, што ты стаіш высока-высока. Але мяне моцна трымаюць, і таго я не баюся. Я разумею, што разам з надзейнымі сябрамі нічога не страшна. Табе даўно пра гэта гаварылі. Так што ў замак сваёй Мары я запрашу і вас. Тады мне трэба карону падрыхтаваць. Весік, а ты? Я на самы высокі паверх не палезу, таму што мне неабходна камп'ютар узяць. Можна і без камп'ютара абысціся. Не, я не магу далёка ад камп'ютара адыходзіць, бо ўвесь час правяраю пошту праграмы. Тады, Лесічак, мы дапаможам табе зацягнуць камп'ютар на самы верх. І там ты будзеш пошту правяраць, а мы з Варачкай краявідамі любавацца. Дамовіліся. А зараз наш падарунак для тых, хто любіць марыць, як і мы. Сябры, давайте домовимся, што сённяшняга дня вы нічога не баіцеся. І з лёгкасцю возьмецеся за любую справу. У вас усё атрымаецца, мы упэўнены. А зараз самы час дамовіцца пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, заўтра зранку. У нашым добраранку! Ну, я што-небудзь смешнае абавязкова прыдумаю. Так, гэта ты можаш.